У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў серады 6 лістапада. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэтую хвіліну. Дональд Трамп – пераможца прэзідэнцкіх выбараў у ЗША. Незважаючы на тое, што падлік галасоў яшчэ не завершаны, пра ўпэўненую перамогу кандыдата ад рэспубліканцаў сведчаць звесткі папярэдняга падліку. А сам Трамп ужо выступіў з адпаведнаю прамоваю. У нас не было войнаў. Цягам 4 гадоў маёй мінулай кадэнцыі у нас не было войнаў. Калі мы перамаглі ісламскую дзяржаву. Мы перамаглі яе ў рэкордныя тэрміны, але ў нас не было войнаў. Яны казалі, ён пачне вайну. Я не збіраюся пачынаць вайну, я збіраюся спыніць войны. Трамп перамагае ў ключавых штатах, дзе, як лічылася, шансы дэмакратаў і рэспубліканцаў прыкладна роўныя. На 14-ю гадзіну беларускага часу па дадзеных Associated Press Дональд Трамп мае ўжо 279 галасоў камісіі выбарнікаў. З 270 неабходных для перамогі у Камалы Гэрыс толькі 223. Выступаючы перад прыхільнікамі, Трамп заявіў, што разверне палітычны курс Злучаных Штатаў на 180 градусаў, паменшыць падаткі, а таксама запэўніць для Амерыкі па-сапраўднаму залаты век падчас свайго прэзідэнцтва. Сваю перамогу ён нясціпла назваў палітычнай перамогай, якой раней не ведала гісторыя ЗША. Рэспубліканская партыя таксама заяўляе пра сваё лідарства на выбарах у Сенат і Палату прадстаўнікоў. Таму выглядае, што 47-й прэзідэнт ЗША Дональд Трамп будзе мець цалкам лаяльныя да сябе абедзве палаты Кангрэсу. З перамогою Трампа ўжо пачалі віншаваць лідары іншых краінаў. Адзін з першых – зацяты прыхільнік Трампа вугорскі прэм'ер Віктар Орбан. Павіншавалі і прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон, украінскі лідар Уладзімір Зеленскі і прэм'ер-міністр Ізраілю Беньямін Нетаньяху. Абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская таксама павіншавала з перамогаю кандыдата ад рэспубліканцаў і выказалася пра перспектывы супрацы беларускай дэмакратычнай супольнасці з новай адміністрацыяй. Мы будзем працягваць працаваць з новай адміністрацыяй, працягваць і ўмацоўваць нашыя дачыненні. Безумоўна, у нас ёсць кантакты з асяроддзем Дональда Трампа і прадстаўнікамі рэспубліканскай партыі. Тэма Беларусі аб'ядноўвае розных палітыкаў у ЗША, незалежна ад іхнай партыйнай прыналежнасці. Пра новаабранага прэзідэнта ЗША выказаўся сёння і Лукашенка. Адкрываючы пабудаваны Кітаем басейн, Лукашенка нахвальваў сацыялістычны лад, а Трампа назваў зацятым капіталістам. Сегодня о социализме все больше и больше начинают говорить. Если в середине 90-х, я помню, просто топтали ногами все эти определения, правда, и в Америке сегодня это матерное слово, даже из уст победившего Трампа, президента, который обвинял Камалу Харрис в том, что она социалистка и коммунистка. Он ярый такой капиталист. Трамп, естественно, миллиардер. Басейн міжнароднага класу, трыбуны якога ўмяшаюць 6 тысяч заўзятараў, стаўся, як раней выказваўся Лукашенка, адным з падарункаў Кітаю Беларусі. У хуткім часе плануецца адкрыццё яшчэ аднаго аб'екту, таксама пабудаванага кітайцамі нацыянальнага футбольнага стадыёну. Што праўда, пакуль не ясна, якія спартовыя імпрэзы будуць праводзіць на новых аб'ектах. Пра санкцыі Беларусь пазбаўленая права прымаць у сябе міжнародныя спартовыя старты. Хіба паспаборнічаць у Менску прыедуць спартоўцы з Расіі, Ірану, КНДР і таго ж Кітаю. З праграмы перадаж дзяржаўнага каналу СТБ раптоўна знікла трансляцыя заўтрашняга матчу Лігі канферэнцыяў УЕФА паміж варшаўскай Легіяй і менскім Дынама. Хоць беларускі клуб і не арганізоўваў фан-сектар для сваіх заўзятараў, на трыбуны з нацыянальнымі сцягамі і атрыбутыкай маюць намеры прыйсці сотні беларусаў Варшавы. Хіба з'яўленне нацыянальнай сімволікі ў кадры і стала прычынаю раптоўнай адмены трансляцыі. Кіроўца фуры загінуў пад коламі ўласнага цяжкавіка ў Ашмянскім раёне. Сёння раніцаю паблізу вёскі Паляны цягач Вольва сутыкнуўся з аўтобусам, што рухаўся ў спадарожным кірунку. Ад удару 44-гадовы кіроўца цяжкавіка вылецеў з кабіны і апынуўся пад коламі ўласнага аўта. Мужчына памёр на месцы. Абставіны трагедыі высвятляюць следчыя.
Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у Telegram. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код. Наведзіце на яго камеру вашага смартфону і пераходзьце на Telegram-канал Белсату. Падпісвайцеся, калі для вас гэта бяспечна. Таксама не забывайце наведваць нашу старонку belsat.eu. Але зноў-такі, бяспека перш за ўсё. Сутыкненні з паліцыяй, спроба штурму будынку мэрыі і дзесяткі затрыманых. У сербскім горадзе Нові Сад адбыліся масавыя пратэсты з нагоды трагедыі на мясцовым вакзале, у выніку якой загінулі 14 чалавек. Пратэстоўцы патрабавалі пакараць вінаватых у трагедыі 1 лістапада, калі на нядаўна адрамантаваным вакзале абрынуўся казырок будынку. Мэра гораду пратэстоўцы вінавацяць у карупцыі пры планаванні працаў, а найвышэйшае кіраўніцтва краіны ў бяздзейнасці. Мітынг пачаўся з хвіліны маўчання ў памяць аб ахвярах. Ужо каля мэры людзі з калоны разбілі вокны, пашкодзілі камеры назірання і паспрабавалі падпаліць будынак. Паліцыя ўжыла слезацечны газ. Пазней у Нові Сад прыехаў прэзідэнт Сербіі Александр Вучыч. Ён паабяцаў, што ўсе вінаватыя ў гібелі людзей на вакзале панясуць пакаранне. Звяртаючыся да дэманстрантаў, якія бралі ўдзел у сутыкненнях з паліцыяй, ён заявіў, што пратэстоўцы ніколі нічога не дасягнуць гвалтам. На найбліжэйшыя дні акцыі пратэстаў запланаваныя і ў сталіцы Сербіі Белградзе. Таксама масавыя пратэсты, але ўжо супраць адстаўкі чыноўніка прайшлі ў Ізраілі. Тысячы людзей выйшлі на вуліцы Хайфы, Тель-Авіву і Іерусаліму на знак пратэсту супраць адстаўкі міністра абароны Йоава Галянта і з патрабаваннем вызваліць закладнікаў, якія застаюцца ў руках баякоў Хамасу. Прэм'ер-міністр Беньямін Нетаньяху, каментуючы рашэнне адправіць Галянта ў адстаўку, адзначыў, што яны маюць значныя разыходжанні ў бачанні аперацыі ізраільскіх войскаў у сектары Газа. Сярод магчымых прычынаў адстаўкі Галянта ізраільскія медыі называюць ягоную гатовасць да перамоваў і, цытата, значных і балючых кампрамісаў з Хамасам у пытанні вызвалення закладнікаў, а таксама нязгоду Галянта вызваліць ад абавязковай вайсковай службы артадаксальных габрэяў і патрабаванне склікаць адмысловую камісію, што мусіць расследаваць абставіны мінулагодняй атакі Хамасу і вызначыць, чаму Ізраіль не быў да яе гатовы. Цяпер пасаду міністра абароны зойме Ісраэль Кац, які раней працаваў міністрам замежных справаў. У Менск прыляцеў Тыль Швайгер, нямецкага актора і рэжысёра, які атрымаў сусветную вядомасць пасля ролі ў фільме «Дагрукацца да нябёсаў», заўважылі ў сталічным аэрапорце. Фота зоркі сусветнага кіно апублікаваў блогер Коко Бай. З аэрапорту Швайгера забраў аўтамабіль з лагатыпам адной з IT-кампаніяў. Магчыма, нямецкі актор возьме ўдзел у здымках фільму пра дрыфт гонкі, што цяпер здымаюць у нашай краіне. Раней каманда стужкі якраз анансавала з'яўленне ў кадры неназванай зоркі сусветнага маштабу. І гэта былі ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Падрабязней пра галоўныя падзеі дня з каментарамі і аналітыкаю распавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, падпісвацца і каментаваць наш выпуск, каб яго пабачылі як мага болей гледашоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.